Вітаю! Ви глядите штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. На мінулым тыдні мінамётны разлік батальёна Літвін разам са знакамітымі гаубіцамі «Тры сямёркі», якія стаяць на ўзбраенні ЗСУ, адпрацавалі па варожай сіле і тэхніцы. Карэкціроўку агню здзяйсняла наша БПЛА. Задача выканана паспяхова, вораг знішчаны. Баяры батальёну «Волат» адбілі занятую раней ворагам пазіцыю ЗСУ і адкінулі акупантаў. Падчас блізкага кантактнага бою была знішчана жывая сіла ворага. Сярод ваяроў батальёна адзін лёгка паранены. Батальён «Волат» надалей трымае абарону на давераным адрэзку фронту. Палкавое падраздзяленне БПЛА імя Мікіты Крыўцова правяло карэкціроўку артылерыйскага агню, дзякуючы чаму сумежнікамі быў знішчаны склад БК і 2 разлікі мінамёта ворага. Падраздзяленне здзейсніла выведку размяшчэння цяжкай браніраванай тэхнікі ворага, падчас чаго былі выкрыты пазіцыі 2 танкаў. Полк Каліноўскага працягвае выконваць баявыя задачы. Страт на гэтым тыдні няма. 14 снежня ў Кіеве прайшла сустрэча прадстаўнікоў палка Каліноўскага і праваабаронцаў з упаўнаважаным Верхоўнай Рады па правах чалавека Дзмітрыем Лубенцом. У ёй прынялі ўдзел 10 народных дэпутатаў міжфракцыйнай групы Верхоўнай Рады Украіны за дэмакратычную Беларусь, а таксама юрысткі Фры Беларусь Цэнтр. Прадстаўнікамі палка было знята пытанне пра 2 нашых палонных. Спадар Лубенец запэўніў, што будзе спрыяць іх вызваленню. Таксама былі абмеркаваныя іншыя істотныя пытанні для беларусаў ва ўкраіне. На гэтым тыдні таксама адбылася фінальная частка падрыхтоўкі вучэбнай роты палка Каліноўскага. Прайшоў марш-кідок на 15 кіламетраў, адпрацавалі дзеянні падчас траплення ў засаду, эвакуацыі параненых, выстаўлення назіральнага пункта ў лясной мясцовасці, дзеянні падчас абстрэлу і нападу ДРГ. Усе вучэнні праходзілі пад адкрытым небам. Рэкруты правялі ноч у лесе ва ўмовах, набліжаных да баявых. Мінулы тыдзень быў плённы і на перамовы. Прадстаўнікі палка Каліноўскага правялі сустрэчы з кіраўніцтвам Чарнігаўскай абласной рады, кіраўніцтвам найбуйнейшых гарадоў рэгіёна Чарнігава і Ніжына, прадстаўнікамі абласной вайсковай адміністрацыі. На ўсіх перамовах мы сустракалі поўнае разуменне нашай пазіцыі, што беларускі і украінскі народ блізкія паміж сабой, што сёння Беларусь акупаваная краіна. На гэтым тыдні на супольнай нарадзе палка Каліноўскага мы акрэслілі і зацвердзілі нашыя стратэгічныя мэты. Аб сваім цвёрдым намеры стаць часткай ЕС і НАТО заявіла Украіна, незалежнасць якой мы сёння абараняем. Таму мы лічым, што для Беларусі натуральны арыенцір імкнуцца да ўступлення ў еўразвяз і стаць часткай НАТО. Еўрапейскі вектар развіцця Беларусі можна забяспечыць толькі пасля дэакупацыі нашай дзяржавы ад расійскіх войскаў і дэмантажу ўнутранага дыктатарскага рэжыму. З поўным тэкстам вы можете азнаёміцца на нашым сайце. Пра ўсе важныя падзеі ў жыцці палка, якія мы асвятляем у прэс-рэлізе, вы можете больш падрабязна даведацца з публікацый у нашых сацыяльных сетках і на афіцыйным сайце палка. Калі вы жадаеце падтрымаць полк, то ўсю інфармацыю можна знайсці на нашым сайце і ў апісанні да відэа. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!